Біблія для маленькіх. Новы запавет. Ян хрысціць Ісуса. Ян нарадзіўся трошкі раней за Ісуса. Ісус і Ян былі стрыечнымі братамі. Калі Ян вырас, то пасяліўся ў пустыні, дзе еў шаранчу і мёд. Ян расказваў людзям пра Бога. Яму задавалі шмат пытанняў пра дабро і зло. Ян заклікаў людзей быць добрымі, выхаванымі і сумленнымі. Ян навучаў людзей пра Божае прабачэнне. Шмат людзей вырашыла змяніць сваё жыццё і ісці за Богам. Ян хрысціў іх у рацэ. Ян заклікаў людзей пазбавіцца грахоў, каб падрыхтавацца да прыйсця збаўцы. Аднойчы да рэчкі прыйшоў Ісус. Ян ведаў, што нарэшце прыйшоў збаўца, якога так доўга ўсе чакалі. Ісус сказаў: «Я хачу, каб ты мяне ахрысціў». Ян разгубіўся, але Ісус супакоіў яго: «Будзе правільна, калі ты гэта зробіш». Ян завёў Ісуса ў раку і ахрысціў яго. На Ісуса зышоў Дух Святы ў выглядзе голуба. У гэты момант Бог сказаў пра Ісуса: «Гэта сын мой улюбёны, якога я ўпадабаў сабе».